На Белсаті новини. Коротко про головне распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. У Беларусі могуць з'явіцца новыя атрады спецназу. Іх сфармуюць з байцоў з досведам апошніх военных канфліктаў. Пра гэта ў эфіры каналу СТВ апавёў намеснік камандуючага ўнутраных войскаў МУС Беларуси Александр Быков. Можем говорить о том, что при необходимости могут быть созданы еще такие отряды? Могут быть однозначно созданы. Наши отряды уже сформированные, они полностью укомплектованы. У нас нет вакантных там должностей, нет вакантов. И есть серьезная очередь, перечень, список молодых людей, которые уже тоже проходили службу, там, той же бригаде спецназа, которые ждут своей очереди, ждут возможности попробовать себя и определиться и служить в данных спецподразделениях. У якасці прыкладу Быков прывёў атрад з добраахвотнікаў «Чэсць», байцы якога амаль кожную суботу трэнуюцца на полігонах і згадваюць навыкі. Раней у Магілёве з'явіўся атрад спецназу «Гром» на базе вайсковай часткі МУС 6713. У складзе снайперы, кулямётчыкі і гранатамётчыкі. Цяпер у Беларусі 6 атрадаў спецыяльнага назначэння, у кожным з рэгіёнаў краіны. Не арганізуюць участкаў для галасавання за межамі Беларусі, бо на іх немагчыма гарантаваць бяспекі. Гэтак адсутнасць магчымасці волевыяўлення для беларусаў у замежжы патлумачыў старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Ігор Карпенка. Беларусь, як вы ведаеце, не стварае участкаў для галасавання за мяжою. Гэтая норма ўжо выкарыстоўвалася ў нас і на рэферэндуме, і ў адзіны дзень галасавання. Гэта абумоўлена адсутнасцю захадаў бяспекі на участках, якія раней утвараліся на тэрыторыі іншых дзяржаў, а таксама скарачэннем колькасці работнікаў дыпламатычнага корпусу ў некаторых краінах. Пры гэтым старшыня ЦВК дадаў, адсутнасць участкаў для галасавання за мяжою не парушае правоў, маўляў, прагаласаваць здолеюць тыя, хто стаіць на консульскім уліку. У Менскім абласным судзе пачалося паседжанне над былымі сілавікамі Жодзіна, якія выступілі супраць гвалту. Іх вінавацяць у распальванні варажнечы ды нанясенні шкоды нацыянальнай бяспецы. Гаворка пра 5 былых сілавікоў – Дмітрыя Удовіна, Андрэя Дарожку, Вячаслава Ільіна, Ігора Кісляка і Віталія Папроцкага. Яны ў жніўні 2020-го запісалі відэазварот супраць гвалту, які зазналі затрыманыя удзельнікі мірных пратэстаў у Беларуси. Как вы потом людям будете смотреть в глаза, когда установится мир и порядок? Он обязательно установится здесь. Афіцэрам пагражае 5 до 12 гадоў зняволення. Гэтыя людзі, пра якіх мы мусім зараз гаварыць моцна і, канешне, на іх прыкладзе стараюцца запалохаць усіх астатніх, хто застаецца ў гэтых сілавых структурах. А наша задача якраз сказаць, што так, сёння яны ў кайданках, а заўтра яны будуць у пашане ў маштабах усёй краіны. 300 паўночна-карэйскіх вайскоўцаў загінулі ў Курскай вобласці Расіі. Яшчэ каля 3000 параненыя. Такія звесткі паведаміла выведка Паўднёвай Карэі. Напярэдадні Владзімір Зеленскі апублікаваў відэа допыту салдатаў з Паўночнай Карэі, якія трапілі ў палон. У ім вайскоўцы паведамілі, што не ведалі пра неабходнасць браць удзел у вайне і ехалі ў Расію на вучэнне. Зеленскі дадаў, што Кіеў гатовы перадаць іх Кім Чен Ыну ў абмен на украінцаў з расійскага палону. Лік загінулых падчас пажараў у Каліфорніі павялічыўся да 24 асобаў. Яшчэ 16 зніклі без звестак. Увечары 12 студзеня пажарным службам удалося лакалізаваць 11% узгаранняў у раёне Pacific Palisades у Лос-Анджелесе. У Ітане на 27%. Метэаролагі прагназуюць больш нізкую тэмпературу, павышаную вільготнасць ды, імаверна, невялікі дождж у канцы тыдня, што дапаможа развязаць пажаранебяспечную сітуацыю. У выніку пажараў, што пачаліся ў Лос-Анджелесе 7 студзеня, каля 200 000 чалавек вымушана пакінулі свае дамы. Агонь знішчыў амаль 10 000 будынкаў. У Беларусі ж таксама давядзецца браць да ўвагі ўмовы надвор'я. На ўторак абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі праз галалёд і галалёдзіцу на дарогах. Беларусь будзе заставацца пад уплывам франтальных раздзелаў, што ссоўваюцца са Швецыі. Шмат у якіх раёнах чакаецца парывісты вецер, завіруха, галалёд. Удзень слупок тэрмометра можа апусціцца да 3 градусаў марозу, а ўначы да 12. Беражыце сябе і будзьце асцярожныя на дарогах. З
гаспадарства. Даведацца актуальную информацию вы можете и ў нашым тэлеграме. QR-код на ваших экранах. Подписывайтесь на канал, калі вы жывяце не ў Беларуси, каб быць у курсе апошніх падзеяў разом з Белсатом. У мяне на гэтым усе навіны, інфармацыйнае падсумаванне дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з Белсатом.